Каўчэг з мошчамі блажэннай Матроны Маскоўскай і часціцы рызы Гасподняй у крыжы мошчавіку прыбылі ў Гомель. Сустрэчу святыня ў храме Преображэння Гасподняга ўзначаліў архіепіскап гомельскі Жлобінскі Сцяфан. Старыца Матрона – адна з самых вядомых і шанаваных праваслаўных святых. Усё яе жыццё – прыклад вялікага духоўнага подзвігу, цярпення, самаадрачэння і спагады. Лічыцца, што Матрона Маскоўская дапамагае пазбавіцца ад хваробы, справіцца жыццёвымі нягодамі. Заступление Святой Матушки Матроны, оно очень велико. Еще при жизни она говорила, что всех буду слышать, всем буду помогать. Приходите ко мне, рассказывайте свои горести, беды, и вы будете услышаны. Ну и множество чудес, которые сегодня совершаются, свидетельствуют об этом, говорят нам об этом, что ее заступление за нас, грешных, ее молитвы имеют большую силу перед Господом. Мошчы будуць знаходзіцца ў храме да 25 лістапада. Памаліцца святой старыцы і папрасіць у яе дапамогі вернікі могуць падчас богаслужэння з 8 до 20 гадзін.